Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, я тут такое убачыла ў камп'ютары. У мяне ж галава закружылася, пакуль глядзела. Вось гэта ты распачала расказ. Заінтрыгавала, дык заінтрыгавала. Згодны, Глеб. Аднак мне здаецца, што размова пойдзе пра вышыню. Ой, Лесік, і як ты заўсёды ўсё ведаеш? Здагадацца было не цяжка. Часцей за ўсё галава кружыцца якраз ад вышыні. Добра, разумнік. З аднаго боку так і ёсць. Расказ будзе пра вышыню, а з другога пра незвычайную лесвіцу. Усё цікавей і цікавей, Кася. І што гэта за лесвіца такая? Нябесная. Ну і назва. Ці можа быць лесвіца ў неба? Гэта ж немагчыма. Немагчыма. Але калі вы самі пабачыце гэту незвычайную лесвіцу, то адразу ўсё зразумееце. Кася, тады хутчэй паказвай. Гэта незвычайная лесвіца, экстрэмальны турыстычны атракцыён у нацыянальным парку ў Кітаі. На гэта нават глядзець жахліва. Няўжо ёсць тыя, хто адважваецца па ёй падняцца? Аказваецца, што ёсць. Сярэдняя колькасць турыстаў, якія спрабуюць штодня свае сілы і трываласць, каля 1200 чалавек. А на якой вышыні яна знаходзіцца і якая яе адлегласць? Гэтая нябесная лесвіца усталявана на вышыні 1500 метраў. Таму і мае такую назву, а яе даўжыня 168 метраў. І за які час можна падняцца на самы верх? У сярэднім маршрут займае 3 гадзіны. Вось цікава, а ці атрымліваецца ў смельчаку падчас пад'ёму разгледзець наваколле? Ой, мне здаецца, што глядзяць яны толькі пад ногі, каб не саскочыць з прыступкі. Вось гэта атракцыён. Не кожны адважыцца. Згодная, таму і кажу, што галава ў мяне закружылася толькі ад фотаздымкаў гэтай лесвіцы. А калі б гэта была каменная лесвіца ці эскалатар? Тады, можа б, і паспрабавала. Так, тады і наваколле можа паглядзець. Аднак на вышыні 1500 метраў рухацца паміж гор усё роўна жахліва. А ці ведаеце вы, калі людзі прыдумалі карыстацца лесвіцамі? О, спадзяюся, што вельмі даўно. Гэта ж сапраўды неабходная рэч, калі трэба куды-небудзь падняцца. Усё так, Кася. Таму лесвіцы майстравалі самых розных матэрыялаў. Напрыклад, з дрэва, метала, камення. А зараз ёсць і нават шкляныя лесвіцы. Менавіта так, Глеб. А цяпер цікавы факт. Слухаем, Лесік. Вось вы ведаеце, як выглядае вітая лесвіца? Ведаем. Гэта калі трэба падымацца ўверх па крузе. Усё так. А дзе часцей за ўсё сустракаюцца такія лесвіцы? У вежах, напрыклад, замкавых. Правільна, Глеб. А ці вы ведалі, што лесвіцы ў такіх вежах заўжды будавалі па накірунку гадзіннікавай стрэлкі? Не, а чаму так? Уся справа ў тым, што вежы часцей за ўсё будаваліся дзеля абароны ад праціўніка, так? Так. Дык вось, накірунак лесвіцы па гадзіннікавай стрэлцы дазваляў абаронцам мець больш месца для манеўру. Асабліва, калі трэба было адбівацца мячом. І не даваў такой магчымасці тым, хто наступіў знізу. Усё так. Ой, як цікава, такая маленькая дэталь магла паўплываць на ход бітвы. А калі такая лесвіца дэкаратыўная, напрыклад, у памяшканні? Тады яна можа мець які хочаш выгляд і накірунак руху. А калі яна будзе вельмі высокая, тады галава ўсё роўна закружыцца, як і ад экстрэмальнага атракцыёна ў Кітаі. Гэта праўда, Кася. Ну, а я прапаную на такой галавакружнай ноце паглядзець мультфільм. Мы згодныя. Сябры, я тут для вас і наших тэлегледачоў нешта падрыхтаваў. Але спачатку вам патрэбна адказаць на некалькі пытанняў. Спадзяемся, што гэта будзе нешта цікавае. Так і ёсць. Гэта нейкая гульня? Не зусім. Тады пачынай. У каго крылы чарней за ноч? Хто крычыць грамчэй за ўсіх у лесе? І хто жыве на тэрыторыі Тауэрскай крэпасці ў Лондоне? Ой, нейкія складаныя пытанні, Лесік. А мне здаецца, я ведаю. Лесік, ты загадаў варону? Правільна, Глеб. Ой, гэтыя птушкі сапраўды вельмі цікавыя. І што ў іх асаблівага? Запрашаю паглядзець і паслухаць.
Варона ўваходзіць у сямейства птушак, якія яшчэ называюцца крумчаковыя. Сярод якіх знаходзяцца ігракі, і галкі, і нават сойкі. Усе яны маюць падобныя рысы, але вароны выдзяляюцца сваёй незвычайнай разумнасцю і здольнасцю адаптавацца да розных умоў. А яшчэ вароны вельмі сацыяльныя птушкі. Яны жывуць у групах, дапамагаюць адзін аднаму і нават гуляюць разам. Вучоныя вызначылі, што вароны могуць пазнаваць сябе ў люстэрку, што з'яўляецца прыметай высокага інтэлекту. Таксама яны здольныя запамінаць твары людзей. Калі чалавек быў добры да птушкі, яна будзе яго памятаць і адчуваць давер. А калі хтосьці зрабіў вароне шкоду, то яна будзе яго баяцца і нават папярэджваць іншых сябровак. Яшчэ адна асаблівасць гэтых птушак, што яны вельмі добра могуць імітаваць розныя гукі, нават і голас чалавека. Вароны вельмі знаходлівыя. Напрыклад, карыстаюцца рознымі прыстасаваннямі, калі трэба дастаць ежу. У многіх культурах вароны лічацца сімваламі мудрасці і ведаў. А яшчэ яны вельмі часта сустракаюцца ў казках, апавяданнях і легендах. У нашай краіне вароны і крамчукі жывуць амаль што на ўсёй тэрыторыі. Больш за ўсё ім падабаецца сяліцца ў парках, лясах, на ўскрайку населеных пунктаў і ў сельскай мясцовасці. Ласуюцца гэтыя птушкі рознымі пладамі, ягадамі, насеннем і насякомымі. Але падчас голаду могуць знаходзіць ежу і сярод харчовых адходаў. Вароны адны з тых птушак, якія не адлятаюць у вырай, а ўсё таму, што яны добра прыстасаваны да нашых зімовых умоў. Сапраўды незвычайныя птушкі. Кася, Лесік, дзякуй за цікавыя факты. Мы рады, што табе спадабалася. А зараз я прапаную мультыплікацыйную паўзу. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Ой, ну якая ж мілата! Як такое магчыма? Кася, што ты там разглядваеш? У мяне ёсць надзвычай цікавая падборка фотаздымкаў. Так. І што гэта за фотаздымкі? А я вам зараз пакажу. І як вам такія таварыскія адносіны? Усе мы ведаем, што сабакі самыя лепшыя сябры. Таму такі фотаздымак гэта толькі даказвае. Добра, Глеб. А як вам такі фотаздымак? О, гэта ўжо цікавая кампанія. Мама квахтуха і яе незвычайныя дзеткі. А вось якія шчырыя адносіны. Так выглядаюць толькі сапраўдныя сябры. Мне таксама захацелася абдымацца. А вось яшчэ адзін цёплы і пяшчотны кадр. Толькі паглядзіце, як яны прытуліліся адзін да аднаго. І праўда цудоўны фотаздымак. Гэта мой любімы. Якую задаволеная тут кацяня. Аж хвост трубой. Якая добрая, цудоўная падборка, Кася. Дзякуй, Глеб. На самой справе вучоныя ўжо даўно спрабуюць разабрацца, як жывёлы розных відаў сябруюць паміж сабой. І што, у вучоных атрымалася? Яны знайшлі адказ? Не знайшлі, але ў навакольным свеце такія незвычайныя адносіны часта сустракаюцца, асабліва паміж хатнімі жывёламі. А чаму менавіта паміж хатнімі? Лічыцца, што іх умовы жыцця вельмі спакойныя. Жывёлам не патрэбна клапаціцца пра ежу, шукаць месца, дзе можна бяспечна ўладкавацца на начлег і абараняцца ад драпежнікаў. Атрымліваецца, што калі жывёлы не маюць ніякіх пагроз, яны могуць пачаць сябраваць паміж сабой? Усё так. Напрыклад, кацяня і сабака. Аднак мы ўсе ведаем і па мультфільмах, і па казках, што ў звычайным жыцці яны галоўныя ворагі. Я лічу, што гэта добры прыклад таго, што мы ўсе розныя, але можам сябраваць паміж сабой. Згодны, Кася. Паважаць і добра адносіцца адзін да аднаго – гэта найлепшае ў любых абставінах. Сябраваць – гэта ж так прыемна. Спадзяюся, што вы, нашы тэлегледачы, з намі згодныя. І я так лічу. Таму запрашаю ўсіх на сумесны мультипаказ. Пачынаем. Хлопчыкі і дзяўчынкі, наш пазнавальны тэлеранак заканчваецца. Жадаем вам цудоўнага і яскравага дня. Цікавых адкрыццяў. І сонечнага настрою. Ну, а сустрэнемся з вамі Як заўсёды зранку у нашым добраранку!